Пажоўкла ад часу даваеннае фота, дзе хлопцы з дзяўчатамі, выпускнікі. І надпіс «Май 41-го году» напісана простенька, ад рукі. Крылатыя бровы, вочы з усмешкай і марні вычэрпнасць да дна. Не светлай дарогай, а чорнай сцежкай увайшла ў юнацтва вайна. Моя собеседница Ганна Петровна, добрейшей души человек, ее сёлета 90 стукнуло ровно, далей продолжается век. На выцвелым здымку у центре овала яна, молодый педагог, самотно уздыхая. Ой, шкада, что так мало моих, кого лёс уберог. Вось бачыце, Зіна, на фронт з медсамбатам пайшоў першы месяц вайны. Прыйшлі пахаванкі на Зіну і братам, загінулі ў Польшчы яны. А вось прыгажу наш, нібы на карціне, ліхі, партызанскі герой. У Кулёшчын ён падарваўся на мяне, даўно ўжо ў зямліцы сырой. А гэта выдатніца наша Тарэса, настаўніцай марыла стаць. Прапала радыстка у баях пад Адэсай, няма ўжо каму і шукаць. Мог лёс быць адзін у Алёшы і Галі, каханне было як вясна. Памёр ён ад ран пад Масквой у шпіталі, яна пражыла век адна. Скажыце, застаўся хто з гэтага класа, што сёння вядома пра іх? Устыхнуўшы, сказала яна не адразу. На жаль, засталіся траіх. Вось гэты, сур'ёзны, Мікола ў Мінску. З Машэравым ён ваяваў. Жывы або не, тут няма яго блізкіх. Даўно ён у нас не бываў. А хто ж тут яшчэ? Марыя і Волька заходзяць калі да мяне. Удовы абедзве, хваробы і болькі. Ну хто ж гэту старасць мне? Рукою пяшчотна пагладзіць паперу, як вушню, каб пахваліць. Бывала, гарэзы цікуюць на дзверы, не хочуць урокі вучыць. Я слухала гэты расказ невясёлы, углядалася ў вочы дзяцей. Хадзілі з любоўю і верай у школу, прыйшлі ў нязбытнасць надзей. Вось так набывалі, як на уроку, пакуль будзе чуць і не страцілі зроку. Урок будзе памяць вайны.